прагне прыгодаў. Еўрарадыё. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, прывітанне тым, хто зараз глядзіць нас у жывым эфіры, наш стрым у соцсетках, ВКонтакте, Facebook, Одноклассники, а таксама праз наш канал на YouTube. Мы ў мінскай студыі, наш госць гэта Сергей Бахун, координатор кампании по збору сродкаў на выданне часопіса «Архей» і дырэктар гэтага часопіса. Прывітанне, Сергей. Добрый день. Гэта талаковы эфір, сябры. Нагадаю вам, што тыдзень мы запрашаем сюды, ў нашу студыю, каго-небудзь з тых, хто вырашыў папытаць шчасця і сабраць краўдфандынгам сродкі на які-небудзь свой праект. Сергей, сёння, калі шчыра, у нас даволі выключны эфір, таму што звычайна людзі збіраюць на нешта новае. Да? Вось нейкая ідэя нарадзілася ў чалавека, і ён спрабуе сабраць сродкі. Да? Часопіс «Архей» існуе ўжо, калі я не памыляюся, 20 гадоў. Ну, у верасні будзе 20 гадоў, так. Чаму вось зараз, раней не было, відаць, такой неабходнасці? Чаму зараз узнікла такая неабходнасць у зборы сродкаў? Ну, мы вырашылі, што наш праект ўжо зарэкамендаваў сябе, і таму вырашылі прапанаваць людзям такі праект, які не новы, не ката ў мяху, а сапраўды ўжо праект, які ўстойлівы і зарэкамендаваўшы сябе, паважаны праект часопіса «Архей». Чаму мы звярнуліся? Ну, бо сапраўды ні для кого не сакрэт, што зараз эканамічны крызіс у краіне нашай. Людзі значна менш трацяць грошай на тыя ж кніжкі, на часопісы, больш там на ежу, на вопратку. І адпаведна, у нас менш продажаў стала. Наколькі я памятаю статыстыку, прыкладна больш за 40% беларусы трацяць на ежу, ну, на нешта неабходнае, да, абсалютна, на прадукты першай неабходнасці. І гэта паказчык, які ўласцівы, ну, скажем так, трэцім краінам, як бы сумна гэта не было прызнаваць. У краінах развітых нашмат менш сыходзіць на задавальненне першасных патрэбаў і нашмат больш на тое, што называецца, ну, там, для душы, для кніг. Крызіс, «Архей» збірае грошы. У вас быў варыянт з выданнем новага нейкага часопіса? То бок, вось вы сказалі, што вы вырашылі прапанаваць брэнд ужо вядомы. Так. Быў варыянт, напрыклад, сказаць 20 гадоў «Архея», добра, дзякуй, ён выканаў сваю ролю, і мы пераходзім да нейкага новага, так? Ну, не было такого. Ведаеце, так, у нас не было, мы все-таки лічым, што тое, што ўжо працуе, навошта яго мяняць. Просто праблема в тым, што існуе, паўстала з-за крызісу пагроза менавіта друкаванай версіі часопіса «Архей». Бо в электронным выглядзе можна далей выдаваць, але вельмі шмат людзей любяць чытаць менавіта на паперы. Я сам люблю на паперы чытаць, і калі вялікія тэксты, то я раздрукоўваю на прынтары і чытаю іх. І таму менавіта мы звярнуліся за падпіскай на друкаваную версію часопіса «Архей». У нас ёсць падпіска праз Белпошту. Ёсць. Так, гэта добра. І вось праз Талаку таксама звярнуліся не проста там даць нам грошай, а падпісацца. І мы такім чынам будзем ведаць, колькі у нас падпісчыкаў, і зможам выдаваць друкаваную версію часопіса «Архей» пачатак, і людзям дзякаваць за гэта новымі нумарамі. То бок, вось гэта краудфандынговая кампанія, гэта своеасаблівая рэклама падпіскі. Так, гэта падпіска. Гэта цікава. 40% сродкаў зараз сабрана. Давайце пагутарым пра гэта. Як вы лічыце, тэмп нармальны ўзяты? І ўвогуле, як развіваецца гэтая кампанія? Ну, наконт тэмпа, мы ўдзячныя людзям за кожную падпіску, за кожную капейку. І калі будзе там, ну, нам не важна, якая сума будзе, галоўнае, што мы бачым, што людзі цікавяцца і дапамагаюць нам. І для нас гэта вельмі важна, што кожны чытач, кожны падпісчык
гэта наш сябра, для якога мы гатовыя працаваць. То бок вы атрымалі нейкую, ну я не ведаю, дадатковую зваротную сувязь, да? У нас у свеце інтэрнэту, да, у якім існуе Еўрарадыё, з гэтым вельмі проста. Ну, напісалі нешта ў каментарах на сайце, ў соцсетках, пабачылі адразу, да? З папяровым выданнем гэта натуральна крыху складаней. І тут вы ўбачылі, што ёсць людзі, якія вас Конечно, і што ёсць людзі, якім дарагі менавіта друкаваны часопіс «Архэ», бо ў 98-м годзе ён выйшаў у друкаванай версіі, гэта быў такі новае паветра нейкае вось у часопісах, такі інтэлектуальны часопіс, і таму для людзей гэта бачна дарагая рэч, і людзі гатовыя дапамагчы, каб уратаваць гэтую дарагую рэч. Ваша мэта, меркую па старонцы на талаце. 1400 беларускіх рублёў за месяц. Гэта значыць, што кожны месяц, ну вось як это ўсё зладжана, да? Кожны месяц лічыльнік абнуляецца, там, не ведаю, вы забіраеце пэўную суму і укладаеце яе ў друк часопіса, а мы зноў бачым нулі. То бок вось заўтра, напрыклад, да? Мы зноў пабачым нулі на гэтым лічыльніку. Ну, па правдзе кажучы, я сам не ведаю, як талака там дакладна працуе. Вось, але так, з талакой мы дамаўляліся, што менавіта чалавек плоціць грошы, і кожны месяц у яго з карткі злічваецца пэўная сума. Гэта абаненцкая плата, пэўна. Так, вось. У любы момант любы чалавек можа альбо павялічыць гэтую суму, альбо скасаваць падпіску. Вось. То бок сістэма працуе так, наколькі я ведаю. Просто я хочу зразумець, што вот значыць гэта 1400 рублёў трэба ў месяц. І зноў жа, першы раз я такое бачу на талаце, звычайна напісана, вось у нас 2 месяцы, і за іх мы мусім сабраць там 2000 рублёў. Так. Да, все, собрали за 2 месяца, молодцы. Не собрали, ну, не лёс, да? Так. А тут у вас менавіта 1400 рублёў за месяц. Вось. Так, ну, гэта такая арыентировачная лічба. Вось, і кожны месяц нам патрэбная пэўная сума, каб выдаваць нумар. Там, на працу рэдакцыі, на друк часопіса, на пошук новых матэрыялаў, ну, нашмат. Вось якраз я хацеў запытацца, абавязковае таксама пытанне, калі ўжо размаўляем пра грошы, на што ідуць 1400 рублёў. У некаторых маіх суразмоўцаў, бо гэта не першы талаковы эфір, шчыра скажу, узнікаюць праблемы. А вось патлумачыць, навошта на выпуск новага адзення дызайнерска 24 000 рублёў было крыху складана. Вось тут 1400. Колькі часопісаў можна выдаць за гэтыя грошы? Ну, ўсё залежыць ад таўшчыні нумара. Вось, напрыклад, свежы нумар я вам прынёс, тут больш за 500 старонак. І таму... Ну, вось больш за 500 старонак. Так, тыраж гэтага нумара быў 500 асобнікаў. Вось. Я так разумею, это стандартная беларуская кніжка зараз мае, вось прыкладна такі наклад. Ну, прыкладна так. Бываюць, напрыклад, часопіс вельмі запатрабаваны нейкі нумар, і мы перавыданне робім гэтага нумару. Таму тыраж 500 гэта не значыць, што ён такі будзе. Ён можа павялічыцца і павялічвацца, у залежнасці ад запатрабавання чытачоў. Ідуць, дарэчы, каментары да нашай трансляцыі, і гэта пытанне. Раскажыце, аб чым, амаль аднолькавых 3 каментара. Раскажыце, аб чым ваше выданне, тэматыка, пра што вы пішаце, спадарства, аб чым будзе прыкладны змест дадзенага выдання. Тут трэба патлумачыць, я думаю, што «Архэ» — гэта рэгулярнае выданне, і кожны нумар пра тэматычны і пра новую тэму. Я так разумею, што ўсіх цікавіць бліжэйшы нумар. Ці можна сказаць што-небудзь пра яго тэматыку і змест? Ну, на жаль, пакуль тэму новага нумара я не магу яшчэ сказаць. Ага, гэта таямніца. То бок мы яе пабачым толькі, калі нумар выйдзе з друку. Так, а так у нас тэмы, ну, это інтэлектуальны нумар, інтэлектуальны часопіс, і тэмы самыя розныя могуць быць. Гэта і вайсковая гісторыя, і гісторыя нашых магнацкіх родаў, там Сапегі, Радзівілы, пра Вялікае княства Літоўскае, пра заходнюю Беларусь, пра Палессе. Апошні нумар гэта нацыятварэнне ў заходняй Беларусі.
самыя розныя тэмы, таксама не толькі пра Беларусь, тэма можа быць і Чэхія, і Аўстрыя. То бок тэмы могуць быць не звязаныя з Беларусі. Ці калі вы абярэцеся за Чэхію, вы ўсё ж такі нейкім чынам Беларусь маеце на ўвазе, і гэта Чэхія у разрэз з Беларусі. Не з Беларусі, а ў разрэзе Беларусі, так бы мовіць. Не абавязкова, не абавязкова. Гэта тэматычны нумар, каб чытач змог зразумець пра нейкую пэўную тэму. Калі гэта Чэхія, то каб наш чытач мог на беларускай мове пачытаць пра Чэхію самую розную інфармацыю. Там і коміксы, і літаратура, і вершы, і гісторыя, і краязнаўства, і інтэрв'ю нейкае. Вось, то бок, кожны нумар такая тэма, каб чытач мог пачытаць яго і зразумець нейкую тэму. А калі мы ўжо учапіліся за Чэхію, вось хто, напрыклад, аўтары гэтых тэкстаў пра Чэхію ў беларускім часопісе? Ну, кожнага нумара у нас рэдакцыя наша ёсць, але ў кожнага нумара свой рэдактар. Бо уяўляеце, вось такі тоўсты нумар вельмі цяжка рыхтаваць, і таму рыхтуе выпускны рэдактар. А можна, дарэчы, паглядзець, так? Вось. І ў нас адначасова над кожным нумарам працуюць рэдактары. І таму над Чэхіяй, напрыклад, гэты нумар выходзіў, калі мне не шкодзіць памяць, можа быць, у нулявых гадах, быў Сергей Смотрыченко. Філолог, наколькі я памятаю, перакладчык з чэшскай мовы. І не толькі з чэшскай, там, і ён і іншыя, там, і пра Славакію ён ведае, знаўцы і іншых, там, вось. То бок у нас рэдактар гэта чалавек знаны ў тэме, каб ён мог арыентавацца ў тэме і каб нумар сапраўды выйшаў якасны і цікавы. Я бачу, што тут нумар складаецца з некалькіх частак, і гэтай часткі абсалютна самастойныя. Тут нумар прысвечаны заходняй Беларусі, і мы ну так, сапраўды, каб скампанаваць іх, да, каб яны не супярэчылі адна адной, патрэбен рэдактар, які разбіраецца, прынамсі, ўсё гэта прачытае. Ну так. А хто быў тут? Дмітрий Вітько. Дмітрий Вітько, то бок яго пазначана в выпускных дадзеных у нас указаны і рэдакцыя. Трэцім. Так. Колькі зараз разоў выходзіць часопіс за год? Ну да. Квартальнік. Штоквартальнік, раз на 3 месяцы выходзіць часопіс. І менавіта гэта, я так разумею, вы і абяцаеце сваім донарам, як бы так сказаць, да? Квартальна... Так, падпісчыкам нашым, так. Часопіс у падарунак, то бок квартальная падпіска. Так. Але грошы пералічваюцца раз на месяц, не раз на квартал. Ці гэта не мае прынцыповага значэння? Я дакладна там не ведаю, да, як талака працуе, але сапраўды чалавек можа адразу ашчадзіць нейкую суму, а можа так рабіць, каб у яго кожны месяц спісвалася нейкая абанплата. Сябры, паспрабуем разабрацца з гэтымі абставінамі ў перапынку, бо зараз мы мусім зрабіць перапынак у нашым жывым эфіры на кароткую музычную паузу і выпуск навінаў, а праз некалькі хвілінаў вернемся ў студыю Еўрарадыё, каб працягнуць размову з дырэктарам часопіса «Архе» Сергеем Бахуном. Не пераключайцеся. Талаковы эфір. Зменім Беларусь разам. Штоўторак о 16 гадзіне. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа.
16:20. Добрый день. При микрофоне Лиза Кучаравая. Запрашаю на короткі інфармацыйны выпуск навіна. У Брэсце двоих вайскоўцаў тэрміновай службы асудзілі за збіццё і здзекі над іншымі салдатамі. Адзін з асуджаных прызываўся з Гомеля і паспеў атрымаць званне малодшага сяржанта. Другі паступіў на службу з Жабінскага района, меў званне сяржанта. Абодвум хлопцам па 19 гадоў. У судзе сведкі распавялі пра тое, як фігуранты справы здзекваліся з аднавайскоўцаў. Напрыклад, маглі ўзяць салдат пасля адбою і загадаць ім прыняць упор, лежачы на кулаках. Былі таксама выпадкі, калі дзяды прымушалі салдат есці цыгареты за парушэнне забароны на паленне. Перадае партал тут.бівай. Абвінавачаныя не прызналі сваёй віны і заявілі, што іх агаварылі. Ім прысудзілі 3 месяцы арышту і забарону займаць пасады малодшых камандзіраў ва ўзброеных сілах цягам 4 гадоў. Першы намеснік старшыні Вярхоўнага суда Валерый Калінковіч распавёў пра сваё стаўленне да зніжэння пакарання па наркатычным артыкуле 328 крымінальнага кодекса. Сёння на прэс-канферэнцыі Калінковіч абазначыў гатоўнасць абмяркоўваць зніжэнне пакарання за ўжыванне наркотыкаў. Пры гэтым чыноўнік не бачыць перадумоў для змякчэння адказнасці за збыт наркатычных сродкаў. Валерый Калінковіч заўважыў, што сёння наркатычныя сродкі на тэрыторыі Беларусі з'яўляюцца адным з самых дарагіх у рэгіёне. На яго думку, гэта сведчыць пра тое, што Беларусь эфектыўна процідзейнічае наркагандлю. Больш інфармацыі запрашаем чытаць, слухаць і глядзець на нашай старонцы ў інтэрнэце euradio.fm. Заставайцеся разам з намі. Талаковы эфір. Зменім Беларусь разам. Штоаўторак о 16 гадзіне. Вяртаемся ў талаковы эфір. Мы ў жывым эфіры Еўрарадыё. Гэта сумесны праект Еўрарадыё і сайта talaka.org, прысвечаны беларускаму краудфандынгу. Наш госць Сергей Бахун. Яшчэ раз прывітанне, Сергей. Сергей займаецца выданнем часопіса «Архе», аднаго з старэйшых існуючых беларускіх часопісаў, заснаванага 20 гадоў таму. Зараз, дзеля таго, каб працягнуць выданне папяровай версіі часопіса, яго рэдакцыя збірае неабходна 1400 рублёў на месяц сабраць, каб гэтае выданне працягнулася. Сергей, ведаеце, пагутарылі мы пра грошы, пра сітуацыю, а давайте пра сам часопіс яшчэ крыху. Вось у чым яго місія? Натуральна, гэта, відаць, складана сфармуляваць. Мы на Еўрарадыё шмат думаем пра гэта, да? Для чаго беларусам патрэбны часопіс «Архе»? Ну, часопіс мусіць быць такога кшталту інтэлектуальнага накірунку. Ён накіраваны і на звычайных шэраговых чытачоў, нейкіх аматараў в тэматыцы, для студэнтаў, для вывучэнцаў таксама Беларусі, альбо выкладчыкі таксама карыстаюцца нашым часопісам. Я сам у свой час, калі вучыўся, я таксама навуковыя працы пісаў са спасылкамі на часопіс «Архе», бо кожны нумар часопіса, ён вельмі такі спецыфічны ў сваёй тэме і вельмі дапамагае людзям, якія вывучаюць патрэбную тэму. То бок тэма прапрацоўваецца настолькі, што чалавек па прачытанні можа арыентавацца нейкім чынам. Так, конечно. Часопіс пазначаны як інтэлектуальны, як ліберальны. Нават у Вікіпедыі пра вас напісана, што вы трыбуна для беларускай інтэлігенцыі. Ну, ці сапраўды трэба ўсё ж такі вось гэта папяровая трыбуна. Можа зараз у інтэрнэце існуючы і укладаючы, напрыклад, сабраныя краудфандынгам грошы ў прасоўванне, у збіранне аднадумцаў у Фейсбуку, напрыклад, можна дасягнуць большага, чым вось выданнем папяровай версіі. Ну, мы не адмаўляемся, у нас і сайт ёсць, і ў сацыяльных сетках мы працуем і выдаем электронныя версіі ў PDF-е, але заўважылі, што ёсць у нас такая мэтавая група, якія чытаюць толькі на паперы.
Бо ну, вельмі шмат зараз СМІ пераходзяць у лічбу, в электронную. Тут прыклад нашай нівы Так. адразу ж прыходзіць у галаву, якая прыкладна месяц таму, здаецца, абвясціла, што вось ну, гэта, канешне, іх права, і мы б таксама, можа, так зрабілі б, але вырашылі паспрабаваць уратаваць гэтую друкаваную версію часопіса, бо ну, звяртаюцца людзі, чытачы, што ну, ім значна прасцей чытаць на паперы. І мы вырашылі проста праверыць. А што гэта значыць, што беларусы вось яны крыху такія архаічныя па сваёй натуры, да? Вось ім трэба мець, як кажуць, маеш вешч, да, у вёсках, да, трэба вось трымаць гэту кнігу ў руках, гартаць яе, а інтэрнэт, ну, не дае такого, не ведаю, адчування еднасці з той інфармацыяй, якую ты спажываеш, да, інфармацыя па тым баку экрана, ты па гэтым. Ну, і інтэрнэт дае магчымасці на такія, на кароткія тэксты. Ім прасцей чытаць, там, фотаздымкі глядзець, аператыўна інфармацыю чытаць. А все-таки часопіс, ён не навіновы. Гэта не трэба, што навіна вось выйшла і праз хуткі тэрмін яе трэба прачытаць, данесці да чытача. Мы несем ужо такую інфармацыю, якая праверана і гадамі, і часам. Бо менавіта фармат друкаванага часопіса такога кшталту і такога памеру, такой грунтоўнасці вас і абавязвае захоўваць гэтую друкаваную версію, таму што тут сапраўды, да, трэба нейкія намаганні прыкласці, каб проста засвоіць гэты тэкст і прачытаць. Канешне, ну, у нас на сайце можна набыць, напрыклад, нейкі асобны артыкул. Умоўна кажучы, чалавеку не патрэбен увесь часопіс, а ён хоча набыць адзін артыкул аднаго аўтара, бо яму там дастаткова той інфармацыі. Ён можа набыць у PDF у нас в электронную версію. Вось. Але большасць людзей хочуць чытаць цалкам нумар. І уяўляйце, на 500 сторонак у інтэрнэце прачытаць можна, канешне. Зараз моладзь больш так чытае актыўна в электронным выглядзе, але шмат людзей у нас, якім патрэбна друкаваная версія. Скажыце, а на сайце Архэ вы рэалізавалі нейкім чынам ужо падпіску, так? І на сайце Архэ падпіска, ну, яна скіровая на белпошту. Я маю на ўвазе, вось вы кажаце купіць артыкул, то бок я гэта якраз называю падпіскай у заходнім выглядзе, да? Ну так. То бок можна нейкую, напрыклад, частку артыкулаў такіх выданняў, як Нью-Йорк Таймс, Financial Times і гэтак далей прачытаць бясплатна, а далей ты мусіш за кожны наступны заплаціць і набыць падпіску на месяц. Вось гэта рэалізавана ў вас ужо? Тут я выдаю сябе, конечно, што я даўнавата не быў на сайце Архэ, гэта праўда. Вось, на жаль, тэмп жыцця такі, што не вельмі часта хапае на доўгія матэрыялы, зноў жа, да, каб іх чытаць. Вось, але тым не менш, так? У нас шмат прадаецца артыкулаў, ёсць бясплатныя, і нават кнігі ёсць асобныя бясплатным доступе выкладзеныя. Вось, то бок, але калі чалавеку патрэбна нейкія іншыя нашы артыкулы і альбо кнігі, альбо часопісы, яны ёсць і ў платным выглядзе. То бок у нас і так ёсць. Мадэль частковай падпіскі. Так. Справа тым, што чаму мне цікава. Мне здаецца, што ніхто з беларускіх выдаўцоў сродкаў масавай інфармацыі не быў паспяховым у тым, каб уводзіць падпіску і жыць. І агульны кансэнсус тут у сродках масавай інфармацыі зноў жа, што ўсё ж такі беларусы, ну, няма такой культуры, пакуль што яны не гатовыя плаціць за контент той ці іншы, не гатовыя, не ў апошнюю чаргу таму, што амаль усё можна знайсці, у прынцыпе, бясплатна ў тым ці іншым выглядзе, але не гатовыя і таму, што, ну, неяк... Ну, не гатовыя. Ну, беларусы розныя ёсць. Нам вельмі шмат людзей, якія ахвяруюць грошы, пішуць, яны нам пішуць словы падтрымкі, жыве Беларусь, пішуць, вось, трымайцеся. То бок, розныя людзі ёсць. І сапраўды вельмі шмат людзей адгукнулася на гэты наш заклік і дапамагло нам з падпіскай. Таму мы ўдзячныя кожнаму нашаму чытачу і кожнаму падпісчыку. То бок, сапраўды,
гэта у вашым выпадку гэтая мадэль працуе. Ну, можа, часы мяняюцца, слухайце, можа, з таго часу, як апошнім разам мы абмяркоўвалі, да, вось гэтую магчымасць нейкія матэрыялы рабіць на падпіску, закрываць, да, ад усеагульнага прачытання і прасіць за іх грошы, што-небудзь змянілася, і беларусы, ну, цяпер могуць сабе это дазволіць, сталі больш такімі, не ведаю, самастойнымі рынкавымі, цывілізаванымі. Люди ж таксама вучацца глядзяць на тэндэнцыі, як развіваецца сучасны свет, і займаюцца справай таксама падпіскі в электронным выглядзе. Сябры, думаю, што збольшага мы асвятлілі ўсё, што датычыцца краўдфандынгавай кампаніі часопіса «Архе» на сайце talaka.org. Трэба падсумаваць. 1400 рублёў патрэбна часопісу ў месяц, каб захаваць сваю друкаваную версію. Важнае пытанне мы абмеркавалі ў перапынку. Калі гэтая сума не будзе сабраная, пасля наступнага выхаду наступнага нумара рэдакцыя збярэцца, падлічыць, да, не ведаю, так, плюсы і мінусы, дэбет і крэдыт, як кажуць, да, і вырашыць, што ж трэба рабіць далей, але зараз фактычна друкаваная версія часопіса «Архе» ў нашых з вамі руках. Можна аформіць падпіску на часопіс, што месяц ці што квартал, не высветлілі мы пакуль што. З вашай карткі будуць спісвацца грошы, якія будуць ісці рэдакцыі часопіса «Архе» на выданне яго папяровай версіі. Нема тэрмінаў у гэтай краўдфандынгавай кампаніі. Падпісацца можна, я так разумею, увесь час, пакуль рэдакцыя яшчэ выдае папяровую версію часопіса «Архе». Так. Ну, не ведаю. Здаецца, ўсё сказаў. Ну, нібыта. Так, тады будзем згортвацца. Вось сайт talaka.org, Еўрарадыё, талаковы эфір. Сергей Бахун, які займаецца выданнем часопіса «Архе». Жывы эфір Еўрарадыё. Пачуемся, мы з вамі, дарэчы, пачуемся літаральна праз паўгадзіны, калі ў нашу студыю прыйдзе фінансавы аналітык Вадзім Іосуп, з якім мы абмяркуем, ці пагражае беларускай эканомікі тое, што аж 10 мільярдаў крэдытаў, 10 мільярдаў рублёў крэдытаў набралі беларусы, і гэтую лічбу мы перавалілі вось у чэрвені 2018 года, а эфір, талаковы эфір зараз скончаны. Яшчэ раз дзякуй, Сергей, да пабачэння. Дзякуй вам за сустрэчу. Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся неўзабаве. Талаковы эфір. Зменім Беларусь разам. Што аўторак о 16 гадзіне.